Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Хвала нашему Христу. Я вітаю вас, сябры. Мабыць, больш з вас ведае, а можа і ўсе ўжо ведаюць, што Радыё Марія пераязджае на новае месца жыхарства, на новае месца працы. І вось пакуль яна там уладкоўваецца, пакуль яна там робіць усё для таго, каб было потым і было прыемна і зручна працаваць і самім, хто працуе на Радыё Маріі, ну і, канешне, тыя людзі, якія будуць прыходзіць у госці да Радыё Маріі. Так вось у гэты час мы вырашылі знайсці такое месца, каб дзе зняць новыя перадачы. І гэтае месца аказалася маё лецішча. Так што, калі ласка, да нас у госці, мы будзем здымаць наступныя перадачы менавіта ў мяне на лецішчы. Ну, нешта можа, дзе сабака забрэша, ці кот замяўчыць. Значыць, гэта будуць такія дапаўняльныя гукі да ўсяго гэтага. Вось. Ну, тады распачнем з вашага дазволу. Сёння у нас будзе разглядацца маршрут, паедзем па Мінскай вобласці. І гэты маршрут будзе, называецца Зембін. Гэта недалёка ізноў жа ад горада адносна. Вось, першая кропачка ў нас Аколава. З 1770 года вядомае як мястэчка ў межах Мінскага ваяводства Вялікага княства Літоўскага. Паселішча доўгі час належала радам Свірскіх і Валовічаў. У самым канцы 18 стагоддзя родам Валовічаў быў узведзены вялікі драўляны касцёл, які не перажыў Другую сусветную. Адзіны архітэктурны помнік захаваўся да нашых дзён, гэта старая каталіцкая цагляная брама на каталіцкіх могілках. Яна пабудавана прыкладна 1860 годзе. Вось бачыце, здаецца, наогул усё было знішчана. Так? Ну, тут і той же самы храм каталіцкі, і нешта з сядзібных пабудоў гэтых шляхецкіх радоў. А засталася толькі брамка на могілках. І яна таксама, у мяне здымкі ёсць, якая была вельмі такім пашкоджаным стане. А вось паглядзіце на здымачкі, яна сёння, дзякуй Богу, яе людзі аднавілі. І яна так вельмі прывабна выглядае, а яшчэ вельмі незвычайная канструкцыя яе, незвычайная архітэктура гэтай брамкі. Ну, пойдзем далей. Другая кропачка маршрута – гэта Бярозаўшчына. Гэта невялікае паселішча, знакаміта тым, што побач з ім глыбока ў лесе ляжаць якое ўжо тысячагоддзе геалагічныя помнікі прыроды камень-князь ці князь-камень і камяні, якія называюцца быкі. Прынёс іх на сваіх плячах з далёкай Скандынавіі, прыкладна каля 200 000 гадоў назад, магутны ледавік. Біолагі сцвярджаюць, што на паверхні волатаў растуць рэдкія імхі і лішайнікі. Ну, бачыце, я так возьмуся смеласць на сябе ўзяць, што не прынёс жа гэтыя лішайнікі ледавік разам з камянямі. Магчыма, нашыя імхі і нашыя лішайнікі, ну, нечым спадабалася такая паверхня гэтых камянёў, яны ўладкаваліся і жывуць на іх. Вось. Ну, знайсці іх нескладана, таму што гэтыя камяні можна спытаць у вёсцы суседняй, так, і вам людзі пакажуць, як да іх прайсці. Наступная кропачка – гэта будзе ў нас Вароўскага. Так называецца паселішча. Яно называлася раней інакш. Заможная сядзіба шляхецкага роду Тышкевічаў, Дзядзілавічы, менавіта так паселішча называлася Дзядзілавічы і шляхецкая сядзіба Тышкевічаў. Вядома, прыкладна
гэта паселішча і не сама сядзіба з сярэдзіны 19 стагоддзя. Ну, магчыма, паселішча нашмат ранейшае, а магчыма, яно склалася так, што з'явілася спачатку, можа быць, які невялічкі фальварак вытворчы, а потым ужо і само паселішча. У добрым стане захаваўся вялікі бровар, пабудаваны з апрацаванага каменя і цэглы, побач будынак спіртасховішча, дзе цагляныя стайні для выязных коней і карет, уражвае майстэрскае спалучэнне каменя і цэглы, часткова захаваўся сядзібны парк. Ну, калі на здымках паглядзець, ну, такія вельмі прывабныя будынкі, вельмі добра захаваныя і, як я заўсёды кажу, яны амаль, тогда нават не амаль, яны маляўнічыя, яны вельмі прыгожыя. І калі не выкарыстаць іх, калі не захаваць, захаваць это само сабой, але не выкарыстаць, так? Гэта будзе, не ведаю. Трэба выкарыстоўваць, трэба заахвочваць дзяржаве, нейкай мясцовай уладзе, каб гэтыя будынкі, у гэтых будынкаў з'яўляўся новы гаспадар, каб ён нешта тут адкрываў, не ведаю, што нейкае вытворчае, нейкае прадпрыемства, хай сабе аграсядзібку якую, неважна, але гэта галоўнае, чтоб гэтыя будынкі працавалі і на чалавека, на нас з вамі і, канешне, на дзяржаву. Так, наступная кропачка у нас жардзяжжа. Жардзяжжа. У слове 3 буквы Ж. Я, калі туды езджу, я смяюся і нават прыдумаў такое жах задажджыў, як задажджыў дождж у жардзяжжы. Такая, вымушае прыдумаць нейкія такія вось рэчы. Вось такое населены пункт жардзяжжа. І само паселішча, невялікі фальварак сярэдзіны 18 стагоддзя былі ў маёмасці вядомага роду Валовічаў. У канцы 19 стагоддзя гэтыя землі належалі шляхецкаму роду Дашкевічаў. Магчыма, менавіта прадстаўнікі гэтага роду ў 1900 годзе будуюць у стылі класіцызму капліцу-пахавальню. З 1997 года помнік архітэктуры паступова пачалі аднаўляць. Бачыце, які вялікі час аднаўленняў гэтага помніка. Я скажу так, пакутны час, таму што 1997 год і па сённяшні дзень яна патрошку абнаўляецца. Мабыць, гэта і сродкі, і не ведаю, можа людзі, якія пачыналі, там, заахвочваліся гэтым, потым гэта кідалі справу, другія нейкія людзі браліся. А можа, нават было і складана з мясцовымі ўладамі, можа, дазвалялі гэта, не дазвалялі. Тым не меней, каплічка, дзякуй Богу, не разбураная. Яна закансервавана, спачатку зрабілі нейкі там часовы дах у яе. А сёння вось менавіта так, што аднаўленне нейкімі такімі маленькімі крокамі працягваецца. Дзякуй Богу, што не захавалася, што не разбурылі. І самі могілкі, дарэчы, вельмі старажытныя. Там, калі паблукаць, то можна, я не памятаю, хто сказаў, што каб пазнаць гісторыю сваёй краіны, трэба ісці на могілкі. Там ляжыць гісторыя наша. Вось, напрыклад, у тым жа самым Жардзяжжы. Так, потым мы з вами пойдзем глядзець паселішча Камена. Каменна. Мабыць, так, гучыць как каменная, так? Першыя згадкі датуюцца 50-мі гадамі 15 стагоддзя. Праз стагоддзя гэта ўжо маёмасць шляхецкага роду Тышкевічах у межах Віленскага ваяводства Вялікага княства Лістоўскае. На старажытных хрысціянскіх могілках, на месцы якога па легендзе некалі існавала языцкае капішча, захавалася ў руінах родавы склеп пахавальня апошніх удзельнікаў сядзібы шляхцічаў Жыброўскіх.
Гэта прыкладна 19 стагоддзя, сярэдзіна 19 стагоддзя. Ну вось калі паглядзець на здымкі, то вельмі дрэнным стане гэты склеп пахавальня. Але жахліва тое, што там ёсць у мяне здымачак, пабачыце, там здымак унутранай гэта скляпення, так? Што там разабраныя гэтыя труны, разбітыя яны, валяецца ўсё там. То есть, ну не ведаю, лазілі туды людзі, што яны там шукалі. Навошта ім гэта было. А галоўнае, што яны марылі, што яны вось уже з гэтага моманту стануць багатымі, што яны пачнуць жыць уже заможна, за кошт вось гэтага разрабаванага месца святога. Ну, мабыць, і такое было ў галаве. Я толькі пра другое хочу сказаць, што каб далей так не было ў нас. Таму што і далей разбураецца і вынішчаецца наши помнікі нашай нацыянальнай беларускай архітэктуры. І вось нарэшце мы дабраліся да Зембіна. У складзе Вялікага княства Літоўскага згадваецца гэта паселішча 1526 года як уласнасць роду Радзівілаў. У жахлівыя часы вайны 1654-67 гадоў цалкам вынішчана маскоўскімі войскамі. Гэта 13-гадовая вайна, якая ў гісторыі зафіксавана як крывавы патоп. З пачатку 17 стагоддзя мястэчка. Бачыце, як людзі было вынішчана, а людзі ўсё роўна як кажуць у вёсцы, на котлішча вярнулася, то есть на месцы сваіх продкаў, на месцы свайго жытла знішчанага вярнуліся. І вось, можна лічыць, што за невялікі час настолькі было паселішча адноўлена, што оно ўжо атрымала статус мястэчка. На месцы старажытнага храма ў 1904 годзе ўзводзіцца Свята-Мікалаеўская царква. Будынак міквы захаваўся, ён такі, дастаткова пашкоджаны, але яшчэ можна закансерваваць і будзе яшчэ стаяць доўга. Габрэйскія могілкі. У стылі барока ў 1808 годзе пабудаваны касцёл Дзевы Марыі. Сёння ён у руінах. Зембін – радзіма Ізі-Харіка, паэта і заснавальніка габрэйскай літаратуры ў Савецкім Саюзе. Ну, бачыце, такая гістарычная постаць радзілася менавіта ў Зембіне. Дарэчы, яго дом, не памятаю, 80-е, пачатак, мабыць, 90-х гадоў, быў знішчаны. Вось. І што датычыцца, конечно, знакамітага зембінскага касцёла Дзевы Марыі. Ён паўтаруся ў руінах. Ён авеяны вялікай колькасцю легенд, пачынаючы там начаваў у ёй Наполеон, нейкія скарбы там у скляпеннях французы там захавалі, ну і так далей. Але што другое вельмі такое балючае, што зусім недавно, гэта літаральна 2 гады назад, у касцёле, у гэтым храме абваліўся калі глядзець з галоўнага ўходу, то правы вугал абваліўся. І цяпер ужо можна сказаць, што цяпер прыйшоў стан святыні, прыйшоў стан гэтага архітэктурнага помніка, той, які дазволіць, мабыць, яго зрузнаваць наогул, яго знішчыць. Таму што, бачыце, вугал абваліўся, зараз усё абваліцца, значыць, людзі сюды небяспечна хадзіць, так па дарозе небяспечна хадзіць, у любым месцы, не толькі каля гэтых руін.
Не ведаю я за тое, каб захаваць нават у такім стане гэтую пабудову. Таму што зусім мала ў нас што захавалася. Вось. Я ездзіў адразу, як ён парушыўся гэты вугал у яго, я ездзіў туды, здымаў. Астатнія сцены ж стаяць. Апсідная часть храма у недрэнным стане, адносна недрэнным стане. Вось. А зараз вельмі небяспечна. Небяспечна тым, што цяпер, як можна сказаць, рукі развязаныя ў тых, хто хоча гэта ўжо прыбраць, зрабіць гэта месца чыстенькім. А яшчэ ж далей, вакол гэтага касцёлу вельмі старажытныя каталіцкія могілкі. Напрыклад, на могілках ёсць пахаванне аднаго з каліноўцаў, удзельніка паўстання пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага. Вось, так вот сумна наконт Зембіна. Далей, 7-я кропачка маршрута нашага – гэта Мсціж. Старажытнае паселішча ў межах Вялікага княства Літоўскага, вядома, з 1536 года, як маёмасць радоў Радзівілаў, Храптовічаў, Слізняў. Пры Слізнях сядзіба лічылася адной з багацейшых прыватных уладанняў гэтай часткі нашай краіны. От разумееце, што якім стане была гаспадарка гэтая, калі яна лічылася і багацейшай, і прыгажэйшай. Ад касцёла, палаца, ад бібліятэкі, якая захоўвалася ў гэтым палацы, гаспадарчых пабудоў, звярынец, які быў, такі асаблівасць яго была, там была калекцыя, можна сказаць, сабрання экзатычных птушак. Так. Ось уяўляеце, што якія былі незвычайныя рэчы ў гэтай сядзібы. Так ось ад усяго гэтага да нашага часу нічога не захавалася. Калі не лічыць руінаў Бровара і невялічкай зусім часткі агароджы. Вось, а самая такая каштоўнасць, гэта руіны, можна сказаць, руіны, яшчэ такім добрым стане, гэта брама. І вось, калі вы будзеце глядзець здымачкі гэтай брамы, яна ў добрым стане. Але, бачыце, толькі ўсё, што захавалася ад гэтай велічнай, багатай, адной з самых багатых заможных гаспадарак, вось гэтая брамка. Ось таму яе зноў жа недрэмна было б ўжо учора закансерваваць і захаваць. Далей, Холмаўка. Заехаўшы ў глыбінку Барысаўскага раёна, паглядзеўшы рэшткі і сядзібы Мсціжы, Вароўска, камяні каля вёскі Беразоўшчына, нядрэнна будзе зазірнуць і да паселішча Холмаўка. На мясцовых могілках да нашага часу захаваліся вельмі старажытныя сведкі нашай мінуўшчыны. Это вялікі каменны крыж. Яскрава бачна, што яго ўзрост не адно тысячагоддзя. Там мясцовыя жыхары гэтага паселішча кажуць, што зноў жа па легендах, па пераказах старэйшага пакалення, з вусны ў вусны перадавалася, што калісьці на гэтым месцы было языцкае капішча. І гэты крыж, вядома ж, ён перабіты ўжо ў крыж, а некалі гэта было, мабыць, быў языцкі ідал, так? Нейкае баство было. А потым яго перабілі ў крыж. А можа, пазней гэты крыж з'явіўся. А баство некае, якое тут існавала, яго разбілі ці закапалі. Па-рознаму з такімі месцамі час і людзі распаражаліся. Наступнае паселішча невялічкае, зусім невялічкае, это Студзянец. Магчыма, з сярэдзіны 18 стагоддзя, а можа і раней, існаваў побач з паселішчам шляхецкі фальварак ці нават сядзіба, ад якой нічога не засталося. І вось толькі гэтыя руіны капліцы пахавання. Са слоў мясцовых жыхароў,
яны сцвярджаюць, што уласніца сядзібы, гаспадынька, так, менавіта гаспадынька, пабудавала гэтую капліцу пахавальню менавіта для сваёй дачкі, якая памерла зусім у невялічкім узросце. Вось, капліца, вядома ж, пашкоджана вельмі, але і в такіх руінах яна выглядае вельмі велічна і вельмі так, не ведаю. Нават можа, прабачце, скажу, прывабна. Чаму? Таму што мясцовасць такая, яна ціхая у баку ад населенага пункта, і гэтыя бярозкі, гэтыя руіны, нешта вельмі кранальнае, нешта вельмі такое. Нагадвае, я не ведаю, што можа нагадваць. Наша жыццё, нашыя пакуты, наш шлях, нашыя нейкія такія погляды. І яна кажа пра нашу будучыню. Каб, так можна сказаць, каб будучыня наша была не такая разбураная, не такая пашкоджаная, каб мы клапаціліся пра сваю будучыню. Ну і нарэшце, што ў нас засталося? Завішына. На берагах невялічкай ракі Дзівонкі раскінулася паселішча, што згадваецца з пачатку 17 стагоддзя, як маёмасць шляхецкіх радоў Завішаў. У сярэдзіне 18 стагоддзя гэты род будуе ў стылі народнае дойлідства друляны касцёл, які згарэў у час Першай сусветнай. Захаваліся руіны мураванага сядзібнага бровара, гаспадарчыя пабудовы, ліпавай алеі, старога парка. Вось, тоже такія парэшткі сядзібкі, якія дайшлі да нашага часу, якія таксама можна выкарыстаць, дай Бог, каб з'явіўся новы гаспадар у гэтай мясцінкі. Вось, усё, мы скончылі маршрут, які называецца Зембін. Пакідаем Барысаўскі раён, жадаем яго поспехаў, жадаем яму захаваць вось гэтыя усе цікавыя рэчы, якія захаваліся да нашага часу, не паламаць, не пашкодзіць, не зруйнаваць тое, што захавалася. А мы паедзем далей. Так што ўсяго вам найлепшага, вандруйце, беражы вас Бог. Маршруты даўніны з Уладзімірам Свіркам.